Раней у Беларусі было 4 дзяржаўныя мовы. Уявіце сабе Менск 1920-х. На крамах адразу 4 надпісы: па-беларуску, па-расейску, па-польску і на ідышы. Законы таксама друкуюцца на ўсіх 4 мовах. Нават герб БССР таго часу меў 4-моўны лозунг: пралетарый усіх краін, злучайцеся. Так было амаль 15 гадоў пасля стварэння савецкай Беларусі. Большасць насельніцтва карысталася беларускай. На другім месцы была расейская, далее ідыш і польская. Але ў 1930-е ўсё змянілася. Вялікі тэрор ударыў па нацыянальных меншасцях. Палякаў масава дэпартавалі, тысячам далі прысуды за шпіёнства. Польскую мову прыбралі са спісу дзяржаўных. Пад удар патрапілі і яўрэі, хаця яшчэ ў 1920-х сход маглі спыніць, калі спікер не пачынаў на ідышы. Беларуская мова ў той час афіцыйна лічылася прыярытэтнай. Адкрывалі курсы для настаўнікаў, выходзіла літаратура, працавала акадэмія навук. Але беларусізацыю таксама спынілі рэпрэсіі. Сёння гэта выглядае як фрагмент гісторыі, калі Беларусь магла быць сапраўднай поліэтнічнай краінай, але вавілонскую мешаніну моў улада ўсё ж такі перакрыла.